Похвалений Єсус Христос. Раду вас всіх чуть бачить, хоч це неправда, не чую, не бачу. На черговій нашій зустрічі, розважання над Словом Божим. І протягуємо Матвея. Потихоньку ми так проходимо. Початок дійності Христа після спокусів. Это 12 вірш, 4 розділ, 12 вірш і до 17. «Коли Єсус почув, что Яна зняволілі, адійшов у Галілею. Пакінуўшы Назарет, прыйшоў і пасяліўся ў Кафарнауме Прыморскім, у межах Забулона і Нефталія, каб збылося сказанае прарокам Ісаяй, які кажа: «Земля Забулона і земля Нефталіева, на шляху марскім за Ярданам, Галілея язычнікаў. Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. З таго часу Езус пачаў прапаведваць і казаць: кайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Ведаеце, настолькі это просты тэкст, што была ў мяне спакуса нават не каментаваць яго. Думаю, што тут все ясна, все проста. Езус пачаў дзейнічаць. І, канешне, все-таки комментарии, думкі іншых людзей, літаратура, з которой можаш скарыстацца, гэта агромнае багацце, і таму я вам, чым магу, тым дзялюся, што сам перажую, скажем так, пачытаўшы, што нешта там падкіну сваіх думак. Таму што це сапраўды багацце, ты акунаешся, адкрываеш не проста тэкст, а нейкую глыбіню. І што мы у гэтым тэксце бачым? 12 вірш. «Калі Езус пачуў, што Яна зняволілі, адышоў у Галілею». Нехта кажа, што менавіта Езус таму адышоў, што Яна зняволілі, таму што ён зараз пачне дзейнасць, як бы пераймаючы эстафету, калі можна так сказаць, ад Яна. Духоўная сувязь паміж імі адназначная. І ёсць такая версія, што менавіта зняволенне Яна паспрыяла пачатку ягонай дзейнасці публічнай. А ёсць версія, што нічога супольнага, проста Матвей паказвае, што ў гэтым самым часе, калі Яна зняволілі, у гэтым самым часе Езус пайшоў у Галілею, а не таму, што Яна зняволілі. Гэта не столь нават важна, проста такія версіі. І Матвей паказвае, што спаўняецца прароцтва. Увогуле, для Матвея, чым характэрнае гэта Евангелие, ён піша для габрэяў. І Матвей, як ніхто іншы з евангелістаў, ён будзе паказваць, што ў Езусе Христе спаўняюцца прароцтва Ветхага Завету, найчасцей месіянскія прароцтвы, таму што Матвей даказвае габрэям, што гэта той Месія, которага мы ўвесь час чакалі. Таму Матвей у самых дробязях, у тым, у чым іншыя не будуць бачыць ніякіх знакаў, ён бачыць спаўненне прароцтваў. Часам гэта вельмі трапна, часам здаецца, што гэта, якое тут спаўненне, але ён так бачыць. І гэта адзін з такіх эпізодаў, што ў звычайнай дзейнасці Хрыста, цяжка сказаць, што тут прям прароцтва нейкае споўнілася, але ён у звычайнай дзейнасці Хрыста, што ён ідзе ў Галілею, там недзе ў Капернауме будзе, ён бачыць, што спаўняецца прароцтва. Хаця здаецца, што тут такога, там многа хто ходзіць і многа хто дзейнічае. І на гэтую тэму такая думка вам паразважаць, непростая думка. Увогуле, эта рыса духоўнасці габрэйскай, што яны чакаюць, што прароцтва споўніцца. Бачыце, для іх это важна. Канешне, мы трошку ў іншыя часы жывём. І з гэтымі прароцтвамі далёка не ўсё так проста. Калі мы чуем, што ці нам самім там нешта Бог адкрыў, паказаў, як нам здаецца, ці людзі пра гэта гавораць, трэба быць вельмі крытычным і вельмі асцярожным. Але, тым не менш, калі мы сапраўды ўжо верай прымаем, што гэта сказаў Бог, гэта Ён паказаў, гэта Божае, то ёсць сапраўды нешта такое, што цяпер трэба стаяць у веры, што Бог тое, што абяцаў, выканае.
Далёка няма такой заканамернасці ў жыцці духоўным, што тое, што абяцае Бог, яно павінна выканацца сёння-заўтра ці праз тыдзень ці праз месяц. Часам гэта прадказанне наперад на дзесяткі гадоў. І калі мы верым і ўсім сэрцам прымаем, што это было Божае, я не ведаю, пра што вы зараз думаеце і так далей. Ці былі ў вас такія выпадкі, што вы сталі перад, называем это, да, это Господь казаў, это яго слова, это яго пасланне было для мяне. Ці ўвогуле там не толькі для мяне, для народа можа. Вось, але калі мы ўспрымаем, што это Божае, за той рызыкай, што мы памыліліся, што это ўвогуле не ад Бога, да, прайшоўшы этую рызыку, калі ўспрымаем, што это Божае, то таксама трэба быць гатовым к таму, што нават не толькі дзесяткі гадоў, габрэі чакаюць стагоддзі, чакалі спаўнення прароцтваў. Так, скажем так, Бог нас так трымае на стрёме, такім, да, каб не расслабляліся, каб верылі. Это адзін з такіх, важных элементаў. Канешне, Матвей прасцей глядзіць на это ўсё, ён проста бачыць, што ў Хрысце спаўняюцца прароцтвы, спаўняецца Ветхі Завет. Вот, ён гэты момант прыйшоў. Наступнае, само прароцтва. Зямля Забулонова, зямля Нефталіева, на шляху марскім за Ярданам Галілея язычнікаў. Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло. Гэта габрэі. Вельмі цікава каментуе Лапухін, да, што яны не такія цёмныя, не такія яны і язычнікі, не такія яны бязбожнікі. Але калі пісаў Ісая, гэта быў час акупацыі вавілонскай, так каментуе Лапухін, і вось гэтая акупацыя, яна бяды нарабіла. І сапраўды ў часы Ісаі выглядае, што там людзі ўжо былі розныя і сапраўды, назовем это так, саветы, которые прышлі ў Беларусь. Да, яны бяды нарабілі, это менталітэт памяняўся, гэтае мышленне такое бязбожнае, яно свой след пакінула. Да. І гэта быў час прарока Ісаі. У часы Хрыста гэта ўжо не такое бязбожаства было. Да, так каментуе Лапухін. І нягледзячы на гэта, што гэта ўсё-такі не тыя праблемы, што былі ў часы Ісаі, у часы Хрыста это ўжо не тыя праблемы, тым не менш, ўсё-такі па пісанні бачна, што да Галілеі габрэі неяк так яўна нераўнадушныя. Хаця бы вядомая фраза «Мы знайшлі настаўніка, месію з Назарэта», на што будучы апостал адказвае, што можа быць добрага з Назарэта. Альбо, калі ўжо там Хрыста судзяць і на апосталаў кажуць, ага, ты таксама на Петра, кажуць жаўнеры, ці слугі там пры двары, кажуць, ты таксама з галілейцаў, бо нават акцэнт цябе выдае. І выдаецца, што габрэі нават у часы Хрыста да жыхароў Галілеі, да гэтага рэгіёну, ставіліся так даволі з дыстанцам. Канешне, не так, як да самаранаў, іх увогуле ўспрымалі як ворагаў, да, але ўсё адно як такі маргінез, маргіналы такія. Самая эліта – это Иерусалим. Тут, каля храма, фарысеі, садукеі, да, тут жыццё ідзе у Иерусалиме. А там Галілея, да, это такі маргінал. Мне такія параўнанні неяк прыходзяць, это ўсё адно як беларусы, которые прабуюць пусціць корні ў Польшы, і хоць ты трэсні, ўсё адно палякі разумеюць, што ты беларус, ты з Беларусі. Я як вучыўся ў Польшы, колькі я не стараўся гаварыць сапраўднай такой польшчызнай, да. Як я не стараўся каверкаць, да, ужо такім быць, каб не пазналі, адкуль я. Бо мне дражнілі гэтыя пытанні, адкуль ты, і хто ты такі, і так далее. Мяне это злавала. Я стараўся так, каб мова мяне не выдавала. Ніколі гэта не выходзіла. Это выключэнне, каму это ўвогуле атрымоўвалася. Усё адно палякі пачуюць, што ты нейкі іншы. Нават калі ты правільна гаворыш па-польску. Некалі адзін для мяне з самых вялікіх кампліментаў быў, это калі жанчына на споведзі спыталася,
кажуть, а ви хіба що з усходньої Польщі, бо у нас от говорять так, як ви говорите. Це був самий великий для мене комплімент. Це значить, що я вже справді з польським добре просунувся наперед. Але все одно не розпізнавали. І та сама штука в Москві. І та сама штука, едут люди на заработки, да, и говорят по-русски, и уже такие русские прорусские. А у вынику все одно россияне распознают, что вы с Беларуси. Я памятаю, когда я был в Москве и отправлял им шу по-русски разом со святарами, мне было завсёды дивно, что у ихних, этих літургічних книгах ставятся натиски. І після, коли я побачив, як ставляться натиски, я зрозумів, що навіть говорячи по-русски, я зовсім не так склоняю, не такі натиски ставлю і так далі. Тобто, оказується, що я абсолютно неграмотний, навіть нібито говорячи по-русски. Ну, це трошки жартом, звісно, да, але образ – це важливо. Образ важливий, що Христос, Він іде в Галілею. Окей, это важный образ будет, да. Что это все-таки маргинез, вот это важно почуть. Скорее за все, великая вероятность, что для Израиля часов Христа это все-таки была провинция. Это важный образ. И важная выснова. Божий Сын починає свою діяльність от менавіта з маргінесу, з провінції. Можете загрузиться, задать себе питання, чому. Чому не ў Рыме, чому не ў Єрусаліме, чому не сярод элітаў палітычных ці рэлігійных. Ён пачынае з простых людзей, з простых рыбакоў. Ну, як вам сказаць? Ну, все мы, не ўсе, не ўсе, але многія з нас марылі ці мараць вот Мінск. Вот тут вот жыццё, тут культурное жыццё, тут столица, тут праца, тут нейкія перспектывы, да, нейкія там гарады яшчэ, можа, трошку перспектыўныя, напэўна, не вёска. І я вот у гэтым спосабе мышлення, я сам сапраўды здзіўляюся і скараюся перад тым, што для мяне, Ворша нават была ўсё-такі маргінесам у параўнанні да Мінска. Конечно, великий город, але там мало католиков, то советские территории, то большевизм так долго там трымаўся, знішчаныя святыні ў корень, знішчаная вера была ў корень. И вот там, на маргинесе, да, это не пытанне того, что там 100 тысяч жыхароў, але ўсё-таки ў плане духовным Ворша, часам люди, калі ехали на рэкалекцыі ў Воршу, моладзь, бацькі казалі, куды у Воршу? Так это ж там ж бандиты, там же ж криминал, там же ж, это старые такие истории про Воршу. Ворша вядомая была. Это одна была из самых криминальных городов у Советском Союзе. Другая после Одессы, некалі чуў такие статистики. И вот у гэтай Воршы, да, у плане духовным, напэўна, провинциальная. И у гэтай Воршы, моя паслуга такая была, для мяне Божая. Вельмі Божыя, за гэта Господу ўдзячны. Зараз я яшчэ далей на маргінесе. Это Росіца. Нават смехам, знаете, так я сам смяюся, так мила. Записываю гэтыя ролики, я записываю у подвале под Росіцкім касцёлам. Там тут трошку нават пар ёсць, да, і гэтыя сцены падвальныя. І вось у гэтых падвалах это ўжо маргінес такі вот просто ніжэй плінтуса, нават даслоўна ніжэй плінтуса. І мне здаецца, што нешта Божае тут адбываецца. Я тут уже 4 гады. І вось это вот пытанне, это я не хвастаюся, не, тут абсалютна нічога няма з гэтага. Але вось это вот пытанне пра логіку Божую. Да, вот задумайтеся пра тое, што Христос выбірае, калі можна так сказаць, маргіналаў в плане тэрыторыі і ў плане людзей. Да, вот это вот благословленные убогие духом, бо их есть Царство Божие. Вот это вот не маргиналы, это не провинция выпадкова. И то, что за им идут там и блудницы, и грешники и так далее, так это ж маргинал. И я вот
ну, класны вобраз, да, это нават не мой, слава Богу, за это багаслова, які падкінуў гэтую думку. Вот што Христос пачынае дзейнасць з маргіналаў, ён туды ідзе. І мне, канешне, гэта вобраз, калі я служыў у чырвоным касцёле, вот это маргіналы, которые в апошніх лаўках сядзелі, да, это пакоцаныя, пабітыя людзі, яны саромеліся ісці наперад, яны саромеліся ісці да споведзі. Яны часта вот надо было перачакаць, пакуль усе паспавядаюцца такія хорошыя католікі. Нават мне, як святару, трэба было трошку пасядзець яшчэ даўжэй, каб ужо так вот нікога не было, і тады пачынаюцца такія часта вельмі глыбокія споведзі, бо прыходзяць людзі рэальна паюзаныя, пабітыя, ну, выкінутыя на абочыну. Да. І я гэта бачыў у чырвоным касцёле, па споведзях бачыў, вот, недзе там у канцы, да, у канцы імшы, у канцы там набажэнстваў, у канцы ўсяго, у канцы касцёла фізічна, да, вот. І, ну, і тут нешта Божае пачынае дзеяцца. Да. Так, гэтую логіку я бачыў у служэнні Кіку Аргуэлю, который ідзе сапраўды да маргіналу, і там адкрываецца ўся паслуга евангельская. Ён ідзе да цыганаў, да гэтых бамжоў. І такую з логіку я бачыў у воршы ў служэнні сярод зэкаў, сярод бяздомных. Но это ўсё для мяне вот акраіны. Это правінцыя. Это не там, дзе жыве, дзе ідзе жыццё гэтага міра. Это ўсё правінцыя. Это ўсё такое вот левае, нікаму не патрэбнае. Да. Ну, неяк так. Да. Што яшчэ цікавае ў гэтым прароцтве? Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае, над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Трошку па-іншаму кажа нам рускі пераклад. Народ, сидящий во тьме, увидел свет великий, и сидящим в стране и тени смертной воссиял свет. В чым розніца? Русский пераклад 2 разы ужывае слово «сидящий». Мяне это зацапіла. Я не даследчык Бібліі. Я не ведаю, як у арыгінале. А зацапіла мяне што? Што Ісая называе, што гэта народ, который ён сеў. Сеў у лужу, калі можна так сказаць. Вот просто сеў у нейкае гаўніцо, не знаю, як яшчэ по-другому назваць. Ён не мог з гэтага выпутацца. Ён не ляцеў да Бога. Ён не мог рашаць этой праблемы. Ён просто вот узяў і сеў. Да. І міласць Божая праявілася так, што Господь да яго прыйшоў да гэтага народа. Вот для мяне этот вобраз такі, ну, такі важны вобраз. В нейкім сэнсе тут спаўняецца, ну, дзіўная рэч. Ну, для мяне дзіўная, таму што богашуканне – гэта адзін з фундаментальных момантаў нашага жыцця духоўнага, калі мы пачынаем Господа шукаць. То есть вот этот вобраз, да, что вот просто сели, но ён такі, ну, яўна не пазітыўны. Яўна не пазітыўны. І міласць Божая аказалася большая. Ёсць цікавы тэкст паслання рымлянаў, 10 раздзел, 20 верш. А Ісая адважыўся ды кажа: «Мяне знайшлі тыя, хто не шукаў, аб'явіўся я тым, хто не пытаўся пра мяне». Ну, непакоіць мяне гэты тэкст, і нават лёгка я ў шоку ад яго. Ён не новы, канешне, для мяне. Але вот Бог праз прарока Ісаю кажа, што я аб'явіўся тым, хто не пытаўся пра мяне. Мяне знайшлі тыя, хто не шукаў. Вот як это? Не шукалі і знайшлі. И это милость Божия, да, это вот Бог приходит, тому что чему? Тому что Бог ведае сэрцы, вот. Тому что Бог ведае, что яны готовыя принять. Вот этот маргинал, да, яны готовыя принять. Не так давно там на реколекциях для моладзі у Гародні, там у Сапоцькіна, мы глядзелі сведчанні, я паказваў сведчанні інтэрв'ю з нейкім крузам Александра Шевченка, пастара. І Александр Шевченко задае пытанне,
Нікі Крузаў, лідер банды, там у страшных грахах там жыў, злачынстваў шмат учыніў. І Шевченко яго пытаецца: няўжо ты ніколі не думаў пра Бога? Няўжо табе нават думка такая вось не прыходзіла? Да, і Нікі Круз адказвае, што да, у мяне нават шансаў не было пра яго думаць. Да. І Бог па вялікай міласці сваёй, ён прыходзіць праз вулічнага прапаведніка Дэвіда Уілкерсона, прыходзіць на вуліцу. То есть Нікі Круз, Бог ведае сэрца Нікі Круза, да, гэтага хлопца, это злачынцу, гэтага лідара банды, ён ведае сэрца, вот, але Нікі Круз не шукае, у яго нават думкі няма вот, устаць, у яго няма рэсурсаў такіх. І Бог па міласці сваёй пасылае прапаведніка ў гэтае гета нью-йоркскае, дзе жывуць пуэртарыканцы, дзе баяліся нават паліцэйскія заходзіць. Дэвіду Уілкерсону сказалі: на вашу адказнасць, мы з вами туды не пойдзем. Вот. І Бог так прыходзіць, каб падняць таго, хто сеў. Да, вот этот вобраз, конечно, шыкоўны. І 17 верш. З таго часу Езус пачаў прапаведваць і казаць: кайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае. Ну, што тут можна сказаць? Мацвей крыху адрозніваецца ад Марка, таму што для Марка Евангелие гэта ёсць Христос. Евангелие Марка пачынаецца так: Евангелие Езуса Христа. Марк бачыць, што добрая навіна ў самой асобе Езуса Христа. Для Мацвея, само сабой, гэта таксама, але ён расстаўляе трошку іншыя акцэнты, таму што ён піша габрэям, для которых важная была тэма Царства Божага. Яшчэ са старонак Ветхага Завета гучыць гэтая тэма, з часоў Давіда гучыць тэма Царства Божага. Вот. І таму Мацвей на гэта ставіць націск. І заўважце, цікава, што навучанне Хрыста, яно у вялікім працэнце датычыць Царства Божага. Ён вельмі шмат вучыць пра Царства Божае. Прыпавесці амаль што ўсе датычаць тэматыкі Божага Царства. І, ну, такое трошку нам раздумацца, гэтае пытанне, ці ўвогуле нас гэтая тэма хвалюе. Да, вот раз Господь так много паказвае, значыць, нешта важнае ёсць. Значыць, разуменне, чым ёсць Царства Божае, ён хацеў нешта данясці гэтым. Мацвей у гэтым бачыць Евангелие, да, вот, добрая вестка у тым, што ідзе Царства Божае. Ён не пярэчыць Марку, просто акцэнты трошку іншыя расстаўляюцца. Ну, можна падзагрузіцца, прызадумацца, да, ці думаю я пра Царства Божае, наколькі мяне гэтая тэма цікавіць. На гэтым наш каротенькі ўрыўак сканчваем. Пахвалёны Езус Христос.